IT-кампаніі, якой кіруе Кацярына Варнаўская, няма яшчэ і года. Яна пачала сваю работу ў апошні дзень лютага. Распачаць свой бізнес не было складана, гаворыць Кацярына. Фірму зарэгістравалі за адзін дзень. Буквально в один день я это все открыла. То есть до обеда я приехала, дала все документы, после обеда в 4 часа я уже получила свидетельство о госрегистрации. И не было того, что там государство или мешает, или помогает, ну как-то вот все по течению шло. Кампанія стала рэзідэнтам Брэсцкага навукова-тэхналагічнага парка і цяпер мае падатковыя льготы і прэферэнцыі. Для пачынаючай кампаніі гэта вялікі плюс. Інакш, магчыма, і не пацягнулі б справу, гаворыць Кацярына. 34% платить начинающему бизнесу, я думаю, что это очень тяжело. Было бы неплохо, если бы первые полгода хотя бы налог снизили хотя бы на 50%. Поспехі і цяжкасці развіцця прадпрымальніцтва ў Брэсцкай вобласці сталі пытаннем нумар адзін чарговай сесіі абласнога савета дэпутатаў. Не выпадкова, хаця бізнес малы, роля яго ў эканоміцы вялікая. Более 180 тысяч человек работает в малом и среднем предпринимательстве. Кроме того, дают более 25% добавленной стоимости. Это рабочие места. И, конечно же, малый и средний бизнес становится основой для крупного бизнеса. Каб малы бізнес стаў стартавай пляцоўкай для бізнесу буйнога, яму патрэбна падтрымка. Такое своеасаблівае плячо прадпрымальніцтву, прынятае амаль год таму дэкрэт нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва. Яго ключавыя прынцыпы – хуткае ўваходжанне ў бізнес, мінімізацыя ўмяшальніцтва дзяржаўных і кантралюючых органаў, трохгадовы мараторый на новыя падаткі. Гэтыя і іншыя моманты дэкрэта павінны былі паспрыяць развіццю малога бізнесу. І станоўчыя зрухі ёсць, гаворыць у камітэце эканомікі аблвыканкама. За 9 месяцев создано 536 новых организаций малого и среднего бизнеса Брестской области. Мы оказываем поддержку тем предприятиям, которые обращаются. Это у нас в условии 255 указа. Уже оказали на миллион и до конца года планируем еще на 1,3 миллиона, что мы эту господдержку окажем. Единственная Брестская область в этом направлении лидер, где использование средств на поддержку предпринимательской деятельности до 80% используется этих денег. Дэпутаты парламента сёння адзначаюць, дэкрэт нумар 7 працуе, але каб працаваў на поўную моц, сёння яшчэ належыць прывесці ў адпаведнасць з ім больш за 70 нарматыўных дакументаў, з іх больш за 30 законаў перагледзець. І такая работа зараз ідзе. Сейчас обсуждается в том числе изменение в налоговый кодекс. Он предусматривает достаточно большие возможности по развитию предпринимательства и возможности вообще для всех юридических лиц, определенные льготы. Сёння ў краіне ставіцца задача, каб да 2020 года долю малога і сярэдняга бізнесу ва ўнутраным валавым прадукце давесці да 40%. Зараз у Брэсцкай вобласці гэты паказчык на ўзроўні 32. Дэпутаты абласнога савета адзначаюць, тое, што вобласць сёння ў рэспубліканскіх лідарах па развіцці малога бізнесу, не нагода, каб расслабляцца. Патэнцыял для развіцця яшчэ вялікі. Людмила Салзан, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».